Вы ведаеце, што ёсць газета, якая змяніла гісторыю Беларусі. І я не перабольшваю, думаю, што шмат фактаў, якія я скажу, вы не ведалі. Гэта наша Ніва. 23 лістапада 1906 года выйшаў яе першы нумар. І гэта была не проста газета, а месца, дзе беларусы ўпершыню маглі чытаць пра сябе і сваю краіну па-беларуску. За 3 гады наша Ніва атрымала больш за 900 лістоў з вёсак і мястэчак. Яе чыталі не толькі ў Беларусі, але і ў Еўропе, і ЗША. На яе старонках дэбютавалі Богданович, Колас, Купала, а побач друкаваліся і сусветныя аўтары, каб беларусы адчувалі сябе часткай вялікага культурнага свету. У першым нумары рэдакцыя абяцала служыць усяму беларускаму скрыўджанаму народу. Газета выступала супраць імперскай несправядлівасці, пісала пра жыццё гарадоў і вёсак, рэвалюцыйныя падзеі і лёс эмігрантаў. У нашай Ніве фармаваліся нормы беларускай мовы, выходзілі календары і кнігі, нараджаўся тэатр і новае культурнае мысленне. Кажуць, Праметэй падараваў людзям агонь. У пачатку 20-га стагоддзя агнём для беларусаў стала наша Ніва. Яе першы нумар – гэта момант, калі ў беларусаў з'явіўся свой голас.